Героі нашага наступнага сюжэту — унікальныя людзі. Сваімі сіламі яны добраўпарадкавалі крыніцу ў вёсцы Прасалы і зрабілі яе месцам, куды за вадой з'язджаюцца людзі з розных месцаў. Наш наступны сюжэт пра энтузіястаў сучаснасці. Глядзіце і натхняйцеся. Чатыры сябра, чатыры лёсу, але адна на ўсіх вялікая любоў да радзімы. Героі нашага сюжэту, нягледзячы на ўзрост, маладыя душой і кожны дзень імкнуцца зрабіць свет вакол лепш. Гэта праяўляецца і ў творчасці, якая суправаджае сяброў па жыцці, і ў справах. Яркі таму прыклад — крыніца ў вёсцы Прасалы, якую яны добраўпарадкавалі і зрабілі месцам для ўсіх, куды хочацца прыязджаць не толькі за смачнай вадой, але і проста адпачыць. Однажды мы, творческие друзья у меня есть, вот, мы встретились здесь случайно совсем, и вдруг неожиданно разговорились. И так как год Малой Родины, уже он был второй год у нас, мы решили вот что-то такое сделать именно в этот год для своей Родины, Малой Родины. И решили вот облагородить уже криничку, которая уже была не один век. Ну, так как мы творческий народ, да, творческий, мы хотели с творческой какой-то, с творческим подходом подойти ко всему к этому. Я, допустим, резчик по дереву, да, а друг у меня скульптор, очень хороший, с Могилева. Вот. Среди нас есть философ с бородой даже, да, и просто очень хороший специалист. Вот мы четыре человека. Мы решили облагородить и как-то втянулись в эту работу так, что постоянно у нас возникали какие-то идеи. А ідэй увасоблена сапраўды шмат. Гэта і альтанка, дах якой упрыгожаны разьбой, масіўны стол і, вядома, нельга не заўважыць скульптуру. Усмешлівы чалавек не проста так тут з'явіўся. Лічацца, што менавіта ён адкрыў гэтую крыніцу. Впервые кто приложил руку к этой криничке и нашел этот ключ, можно сказать, уникальный ключ, дар природы, это был Григорий Аладьев. Он напротив как раз вот здесь жил, он пришел с войны, и он этот ключ обнаружил. Скульптура з дуба стваралася па адзінай фатаграфіі, якую знайшлі ў жыхара вёскі. І людзі, якія ведалі Рыгора, кажуць, што вобраз вельмі падобны. Асабліва ўражвае яго знакамітая усмешка. Все, что дает нам силы, это солнечная улыбка, это наше солнечное утро, и позитив дает смысл жизни, вообще оптимизм. Поэтому на фотографии я увидел человека, его образ. Варта асобна сказаць пра чалавека, аднаго з сябраў, які першы стаў даглядаць за крыніцай яшчэ каля 15 гадоў таму. Гэта Леанід Сімановіч. Хочется, чтобы было красиво и аккуратно все. Да и вода же все-таки, мы берем ее и для питья, как традиция, чтобы то, что сделали до нас, это не угасло все. Зараз крыніца — гэта месца сустрэчы сяброў і нагода яшчэ раз сабрацца разам, каб з карысцю правесці час. С первого дня родник для меня было очень духовное дело. И по сей день. Такое же духовное, как поэзия, живопись, музыка. Так и родник. Я им живу, и с каждым днем он приобретает все больше и большую ценность для меня. К тому же собралась очень интересная группа. Вот нас четверо человек, которые здесь постоянно занимаются, и интересное общение. Это довольно духовные люди, довольно богатые люди и интересные. И каждый визит сюда, каждый день — это праздник для меня. И по сей день остается праздник. Па старажытнай традыцыі на крыніцы ёсць і абраз. Также сделали мы иконку. Она тоже приобрела известность, ценность, и поселяне уже приходят и помолиться сюда, и крестик принесли. Родник приобрел совершенно другое значение. Он стал богаче, интереснее, насыщеннее. Как и все, как и беседка, и все целое. Это еще только начало. То, что мы уже сделали сегодня, это еще начало. Гледзячы на герояў нашага сюжэту, натхняешся іх жаданнем жыць і тварыць дабро. Безумоўна, нам ёсць чаму павучыцца ў старэйшага пакалення, і перш за ўсё гэта адносінам да сваёй радзімы.